Сёння мы з вамі чытаем 145 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. 145 сонет такі супярэчлівы. Ён, ну як для мяне, не зусім шекспіраўскі, нейкі ён такі як басня. І такое маё ўражанне, што Уладзіміру Дубоўку таксама гэты сонет не зусім падабаецца, таму ён яго пераклаў неяк не так, як ён перакладае ўсе астатнія сонеты Шекспіра. Тут і рытм іншы, і размер іншы. Ну, давайте з вамі чытаць. Можа, гэта толькі маё такое меркаванне. Уладзімір Дубоўка. Я ненавіджу. З вуснаў тых, якія створаны каханнем, пачуў збянтэжаны мой слых, калі знябыўся я да звання. Мая каханая тады язык адразу прыкусіла, бо ён дагэтуль заўсягды насіў прыемнасці ад мілай. Як светлы дзень зганяе змрок, нібы якога злога духа, маёй каханай язычок маю скрышыў адразу скруху. Я ненавіджу, чую, ураз, затым шчаслівая не вас. На англійскай мове. Those lips that love's own hand did make breathed forth the sound that said, I hate. To me that languished for her sake, but when she saw my woeful state, straight in her heart did mercy come, chiding that tongue that ever sweet was used in giving gentle doom, and taught in thus in you to greet. I hate, she altered with an end that followed it as gentle day. Thus follow night, who like a fiend from heaven to hell is flown away. I hate, from hate away she threw, and saved my life, saying, not you.